Шыман Галоўня сыходзіць з польскай палітыкі. Што адбываецца? Якія памылкі зрабіў маршал Сейма, прычым тут Яраслаў Качынскі і колькі грошай засталося ў галоўні. А таксама нечаканая праблема з украінскімі бежанцамі, з якой можа сутыкнуцца Польшча. Гэта падказ зроблены ў Польшчы замест зноў Максіма Кірыл. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Мы зноў размаўляем пра Шымана Галоўню. Нешта адбываецца, нешта верціцца. Быццам бы ён сыходзіць з польскай палітыкі. Прывітанне, сябры. Як вы бачыце, мы вырашылі скарыстацца апошнімі сонечнымі днямі ў Варшаве, каб запісаць чарговы наш выпуск на свежым паветры, бо, як вы ўсе ведаеце, хутка надыдзе той самы сезон, калі сонейка ў Варшаве зусім не бачыла. Шэры сезон. Так. Каб ён быў менш шэры, калі ласка, ставце, цісніце падабайкі, бо там з'являецца некая святочная анімацыя. Пішыце нам каментары, падтрымлівайце нас на Баймі і Кофі Патрыёне, будзем разам радавацца. Апошнім часам вельмі гучна зрабілася вакол гаспадара маршала Сейму Шымана Галоўня. І фактычна ўсё часцей кажуць пра ягоны сыход з польскай палітыкі ўвогуле. І гэта, скажем так, можа стаць проста фіналам той лебедзінай песні Шымана Галоўня, якую мы назіралі апошнімі месяцамі. Ну, але слухай, гісторыя там была прыгожая. І давай вось распавядзем, чаму мы ўвогуле кажам, што ён сыходзіць з польскай палітыкі. Бо ён сам быццам бы пра гэта распавёў. Ну, насамрэч, я думаю, нашы гледачы, якія глядзяць увесь час наш падкаст, ведаюць, што я часценька ўжо называў Шымана Галоўню такім п'еро польскай палітыкі. Такі сумны чалавечак, смутны, які, скажем так, растраціў амаль што ўсю сваю былую папулярнасць. Ну і фактычна, калі паглядзець вось на гісторыю апошніх, насамрэч ужо 5 гадоў, так, то Шыман Галоўня прайшоў цікавы шлях ад неверагоднай зоркі, ад вельмі добрага і ўпэўненага 3-го месца на прэзідэнцкіх выбарах 2020 года. Нават быў лідарам, калі гаворка пра даследаванні, у імаверным суперніцтве паміж ім і Анджаем Дудай у 2020 годзе. Да срамотных, скажем так, 4,99% падчас выбараў у гэтым годзе. То бок відавочна, што ягоны план стацца прэзідэнтам, не спрацаваў. Але слухай, па гэтай дарозе яшчэ быў рэйтынг, у якім ён быў галоўным палітыкам, якому больш за ўсё давяраюць полькі і палякі. Вось, і я так разумею, што зараз гэта змянілася. Так, фактычна, калі мы паглядзім на тое, што было у 23-м годзе, адразу пасля парламенцкіх выбараў у Польшчы, калі перамагла сённяшняя кааліцыя, фактычна перамагла, то, як усе добра памятаюць, з'явілася проста неверагодная з'ява, скажем так, гэта феномен увогуле на палітычнай сцэне ўсяго свету, так званы Сеймфлікс. Так, то бок гаспадар Шыман Галоўня у лістападзе 23 года стаўся маршалам Сейму і стаўся галоўнай зоркай. Дзякуючы сваім, скажем так, набытым рысам тэлевядучага шоумена і увогуле проста чалавека, які, па шчырасці сумленна падрыхтаваўся да гэтай сваёй ролі на самым пачатку. У яго атрымалася стварыць вакол сябе такі вобраз чалавека, які ідзе як сапраўдная бура і сапраўды мае шансы на тое, каб змяніць польскую палітыку назаўсёды. Сын мамінай сяброўкі, як нас запытваліся. Ёсць прапанова ад музея гісторыі польскіх яўрэяў. 11 кастрычніка музей запрашае на сямейную экскурсію і майстар-клас нагоды свята Суккот. Калі я не памыляюся, я магу вельмі памыляцца, гэта аналаг беларускіх і польскіх дажынак. Карацей, лепш не звяртайце ўвагу, што я тут кажу, і проста прыходзьце ў музей. Там вы даведаецеся незвычайную гісторыю гэтага свята і звязаныя з ім традыцыі. Акрамя гэтага, на сустрэчы адбудзецца святочны майстар-клас. Падзея бясплатная, вам трэба толькі зарэгістравацца. Зрабіць гэта можна па спасылцы ў апісанні пад гэтым відэа. Там ёсць і ўсе падрабязнасці. Для сямей з дзецьмі ідэальны варыянт, чым заняць сябе ў суботу. Слухай, але ж ён не першы прыклад, калі нехта папулярны ў адпаведны перыяд і заняўшы добрае месца ў рэйтынгу там на нейкіх выбарах, у выніку сыходзіць з палітыкі. Распавядзі пра гэта. Сапраўды, гэта не першы выпадак, але на маю думку, менавіта на маю думку, гэта найбольш яскравае падзенне
апошніх дзесяцігоддзяў. Канешне, калі вы можете паглядзець ці то навіны, ці нейкія праграмы у тэлебачанні, дзе палітолагі, напрыклад, ці іншыя палітыкі каментуюць бегучыя падзеі, то вы можете пачуць іншыя прыклады. Ну, напрыклад, гэта Павел Кукіс, пра якога таксама мы шмат разоў узгадвалі ў нашым падкасці, які таксама вельмі моцна выбухнуў у нейкі момант, але таксама вельмі моцна здуўся. Ось. І ў дадзены момант гэта абсалютна маргінальны палітык, які абраны ў Сейм са спісаў права і справядлівасці, перыядычна піша вельмі крынжовыя каментары ў твітары. Чарговы прыклад гэта Рышард Петру, чалавек, які таксама гадоў прыкладна 10 таму выбухнуў на гэтай сцэне як супернова, стварыўшы партыю новачэсна, то бок сучасная Польшча. Так? Але таксама вельмі хутка разбазарыў увесь крэдыт даверу, і ў дадзены момант ён, дарэчы, абраны па спісах партыі Польшча 2050. Але па шчырасці, вось Шымон Галоўня гэта ўсё ж такі, на мою думку, найбольш спектакулярны прыклад вось такой абсалютнай палітычнай паразы. У прынцыпе, мы яшчэ перад прэзідэнцкімі выбарамі ўжо казалі пра тое, што ягоная кар'ера паволі скончваецца, бо ўсё на гэта ўказвала. Былі там недзе часам нейкія промыкі, надзеі пасля першых дэбатаў, як добра памятаеш, так? Ну так, ён добра выступаў у дэбатах, мы казалі, што вось яго багаты досвед на тэлебачанні, вось ён такі харызматычны, добра рыхтуецца, і гэта ўсё вось страляе гэтымі крылатымі фразамі, умоўна кажучы, стварае іх хутчэй. Але так, гэта быў ужо такі пэўны закат. Так, але гэта вось таксама вельмі добры прыклад таго, што не можна у палітыцы існаваць толькі дзякуючы нейкай адной сваёй рысе. Павінен быць нейкі комплекс. То бок недастаткова мець добрую харызму, недастаткова ўмець добра размаўляць перад камерамі. Патрэбны яшчэ і нейкія іншыя складнікі, так, якія вось разам могуць скласціся ў нейкі поспех. Нават любоў да беларусаў не дае перавагу крытычную, на жаль. Нас замала проста. Нас замала проста. Так. Окей, давай пра галоўныя памылкі. Вось мы распавядаем, які ён быў добры, сын мамінай сяброўкі, але ўсё ж такі, у чым ён памыліўся? Няма ж такога вось, ну, адразу ўзгадваецца яго вось гэтая паездка да Адама Белена, сустрэча з Яраславам Качынскім. Не, насамрэч, пра большасць ягоных памылак мы недзе там цягам апошніх месяцаў распавядалі, так? Але гэта былі такія, скажем так, урыўчатыя урыўкі інфармацыі. Так, вось цяпер можна неяк так больш падсумаваць, скажем так, бо, ну, відавочна надыходзіць фінал ось ягонай кар'еры ў вялікай палітыцы. Пачалося ўсё, канешне ж, яшчэ з таго моманту, калі ён прайграў выбары ў 2020 годзе. Не толькі прайграў, але заняў гэтае трэцяе месца, пасварыўся з грамадзянскай кааліцыяй. У выніку, скажем так, ён у контрах ўсё ж такі увесь час з Рафалам Часкоўскім, і, дарэчы, ягоныя дзеянні падчас выбараў 25 года дагэтуль вельмі моцна крытыкуецца палітыкамі і прыхільнікамі грамадзянскай платформы, бо нібыта ён сапсаваў кампанію Часкоўскаму. Ну, мы, канешне ж, ведаем, што гэта ўсё не тое, каб было праўдай. Ну, слухай, але сам Часкоўскі ў інтэрв'ю, і мы пра гэта пагаворым, я думаю, адным з наступных выпускаў, сам называе дэбаты ў конскіх памылкай вялікай гэтай кампаніі. Так, гэта магчыма, адна з найвялікшых памылак. Шымон Галоўня дапамог здарыцца гэтай памылцы. Дапамог, канешне. Але, ну, ўсё ж такі, першая прычына была у Часкоўскім і ягоным сябры Славаміры Нітрасе, так, былым міністры спорту, які быў шэфам, адной з галоўных асобаў у штабе Рафала Часкоўскага. Вяртаючыся да Шымона Галоўні. Чарговая памылка гэта тое, што ён проста неправільна зрабіў калькуляцыю. Ягоная калькуляцыя была вельмі простая. Я стануся маршалам Сейму, другой асобай у дзяржаве. Я буду ўвесь час перад камерамі. Адначасова з гэтым да мяне не будзе прыклейвацца розны бруд, як, напрыклад, міністраў, так, якія кіруюць фактычна нейкімі рэсортамі, так, то міністэрствамі, ведомствамі. Гэта па-першае. Па-другое, ён занадта паверыў у Сеймфлікс. Вельмі складана заўсёды. Гэта я вось кажу як чалавек, які ўсё ж такі па адукацыі палітычны маркетолог. Так. Вельмі складана утрымаць
такую хвалю вось такой знянацку выбухнуўшай папулярнасці. Ось дастаткова паглядзець просто на прыклады у тым жа шоу-бізнесе, бо тут механізмы вельмі падобныя, так што вельмі часта здараецца, што, напрыклад, нейкі выканаўца выстреліць з нейкай адной песенкай, так, ну і пасля ўсё знікае. Ну, ось такіх прыкладаў насамрэч напэнчкі, як кажуць па-польску, дзесяткі як мінімум. Ось гэта ягоная другая памылка. Далей быў цэлы шэраг ось такіх розных незразумелых для ягонага электарату рэчаў. Ось, напрыклад, ягоныя дзеянні ўжо на пасадзе маршала Сейму, дзе трэба было часам прыняць нейкія рашэнні, а ён марозіўся. Не здолеў вельмі часта зразумела і даступна патлумачыць людзям свае рашэнні. Не адчуваў свайго электарату таксама. Ось, бо некаторыя ягоныя дзеянні ішлі ў разрэз з чаканнямі людзей, якія яго патэнцыйна маглі падтрымаць. Ну і вось мы падышлі ўжо да моманту, калі адбыўся першы тур прэзідэнцкіх выбараў 25-го года. Ён атрымаў 4,99. Пры гэтым я чытаў размовы з людзьмі з ягонага асяроддзя, яны кажуць, што ён свята верыў, што гэта неправда. У сэнсе, што перадвыбарчыя апытанні, які паказвалі, што ў яго будзе прыкладна такі вынік, што ён недашацаваны. Што ён усё ж такі павінен атрымаць больш, бо як? Ён з такімі добрымі поглядамі і вось не можа атрымаць там хаця б 10%, так? У выніку ўсё скончылася так, як скончылася. З боку спадара Шымона Галоўні пачаліся проста абразы. Ось, дарэчы, ужо пасля выбараў шматлікія людзі у кулуарах, менавіта палітыкі, напрыклад, кааліцыі, людзі, якія ўваходзяць у склад ураду. Яны ўсе казалі, што Шымон пачаў сябе паводзіць як малое дзіцё. З усей павагай да спадара маршала Сейму, але ўсе аднагалосна падкрэслівалі, што ён недойжавы, то бок не дазрэўшы да ролі сур'ёзнага палітыка, які можа з халоднай крывёй дзейнічаць на палітычнай арэне. І ўсё гэта вось вылілася ў тое, што ў дадзены момант у рэйтынгу даверу спадар Шымон Галоўня тусіць недзе там паміж 10 а 15 месцам. У некаторых апытаннях нават рэйтынг недаверу у яго большы, аніжэлі рэйтынг даверу. І тут ужо пачаліся праблемы, скажем так, усё пасыпалася як картачны домік. Так, бо пачаліся праблемы і ва ўласнай партыі, ну і з ягонай проста асабістай кар'ерай, ось аб чым мы зараз яшчэ размаўляем. Так, і Шымон Галоўня ў выніку напісаў ліст да ўласнай партыі, што ўсё, ён сыходзіць, ён не будзе яе лідарам перазбірацца. Пра гэта мы паговорым у наступнай частцы, а вы пакуль што паставце, калі ласка, лайк гэтаму відэа. Гэта дапамагае прасоўваць ролік на Ютубе. Напішыце каментар у падтрымку, гэта таксама дапамагае, каб нашае відэа глядзела больш беларусаў, беларусак, украінцаў, украінак, поляк і ўсіх, каму цікавая польская палітыка. А мы пераходзім да наступнай часткі. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. З Шымонам Галоўням зразумела, быццам бы ён сыходзіць з вялікай палітыкі. Але мы яшчэ паговорым, што ён будзе рабіць далей. Што з яго партыяй? У яго ж цэлая партыя, якая была ў кааліцыі з ПСЛ, яна ўваходзіць у ўрад. Што далей? Ці можна проста яе распусціць? Не, ну просто распусціць яе таксама можна, конечно ж. Ось, але Шымон Галоўня гэта вось той капітан, які уцякае з карабля, які ідзе на дно першым. Ось, разам з пацукамі. Ось, ён не будзе заставацца до конца, і відавочна ён просто страціў увогуле ўсё жаданне, ось, каб яшчэ нешта на гэтым полі зрабіць. Ось, ягоны гэты ліст да партыі вельмі сімптаматычны насамрэч. Ось, дарэчы, па ім самім і бачна, што яму просто ўжо не хочацца. Ось. Ён страціў увогуле нейкую надзею на тое, што зможа адбіцца ад дна. І, дарэчы, я таксама абсалютна перакананы, у тую ж самую рэку другі раз немагчыма ўвайсці. То бок адбудаваць вось гэты патэнцыял, які ён страціў, ужо проста немагчыма. Ось, таму ягоны крок для мяне, ну, насамрэч, у пэўнай ступені зразумелы. Ось. А што тычыцца ягонай партыі? Ягоная партыя, скажем так, пачынае сыпацца. Гэта партыя, якая была створана пад асобу Шымона Галоўня.
Вось персаналісцкая партыя. І, дарэчы, менавіта на спадары маршала ляжыць адказнасць за тое, што вось цягам гэтых некалькіх гадоў не было зроблена амаль што нічога дзеля таго, каб гэтую партыю фактычна збудаваць. Бо, ведаеце, яна ёсць на паперы. Але гэта партыя, у якой няма амаль што ніякіх структур. Ось, няма каму працаваць у рэгіёнах. Дарэчы, гэта мы абмяркоўвалі таксама гэта ў нашым падкасці. Адна з праблем, чаму не ўдалося набраць больш галасоў у тым ліку. Вось, бо не было працы ў рэгіёнах, ніхто яму амаль што не дапамагаў арганізаваць сустрэчы з патэнцыйнымі выбаршчыкамі. Таму, напрыклад, у некаторых гарадах, напрыклад, горад Тарнаў на поўдні Польшчы, гэта, дарэчы, даволі буйны горад, бо там 150, здаецца, тысяч чалавек жыве. Вось, 5 чалавек прыйшло на сустрэчу з Шыманам Галоўняй перадвыбарчую. Малавата. Вось, і гэта таксама паказвала проста адсутнасць працы. То бок гэта партыя пустышка. Ось, і, дарэчы, вось тут ужо можна правесці аналогію вось з партыяй новачэсна, сучасна, так ж Рышарда Петру, якая ўваходзіць у дадзены момант у склад грамадзянскай кааліцыі, але праз пару тыдняў адбудзецца аб'яднанне, то бок грамадзянская платформа праглыне вось свайго меншага кааліцыянта, які насамрэч існуе фактычна толькі на паперы. Вось мы кажам, што партыі амаль няма, там не так шмат людзей, там няма быццам бы новых лідараў, але ці ёсць там што дзяліць, ці можа гэта ўжо пачалося? Так, пачалася фактычна дзяльба кабанчыка. Ось такі мой любімы выраз яшчэ са школы. Я думаю, што шмат хто з нашых гледачоў ведае такую аповесць беларускага пісьменніка. Дык вось, свята месца пустым не бывае. Ось, і, скажем так, тыя іншыя члены каманды гэтага карабля пад назвай Польшча 2050 кінуліся змагацца за спадчыну. Ось, і гэта ўжо такая сапраўды вайна за спадчыну Шымана Галоўня. То бок яго ўжо выкрэслілі абсалютна. Ось, то бок ён ужо на гэта не мае ўплыву. Ну і тут ёсць 3 асобы. Ось, перадусім гэта Паўчынска Наванч, адна з міністрак. Гэта Хеннік Клоска, таксама адна з міністрак. І спадар Рышард Петру, ось, які вырашыў таксама пазмагацца за лідарства. Ось, там яшчэ ёсць парачка асобаў, але яна зусім не важная. Вось менавіта паміж гэтымі 3 асобамі, а больш за ўсё паміж 2 спадарнямі будзе адбывацца гэтая грызня, ось, якая ўжо трывае. Дарэчы, спадар Шыман Галоўня ўсё ж такі даволі хутка павінен, згодна з кааліцыйнай умовай дамовай, сысці з пасады маршала Сейма. Увогуле невядома яшчэ, як гэта будзе адбывацца, і ці ўсё пройдзе вельмі чысценька, ось, бо нас могуць чакаць розныя сюрпрызы. Ось, па штрэсе нават спадзяваўся такіх сюрпрызаў. Але слухай, з таго, што мы будзем пра што мы будзем размаўляць далей, такі тызер, быццам бы не будзе сюрпрызам. Усялякае можа быць. Усё ж такі недарма спадар Шыман сустракаўся з палітыкамі права і справядлівасці. Мы пабачым, можа і дарма. Можа і дарма. Дык вось, хутка спадар Шыман павінен сысці з пасады маршала Сейма. Польшча 2050, як адна з 4 партый, якія, такіх вялікіх груп партый, якія ствараюць гэтую кааліцыю, не мае пасады віцэ-прэм'ера. І нібыта, хаця гэта нідзе не прапісана, у кулуарах Дональд Туск паабяцаў, што віцэ-прэм'ер будзе. І тут паўстае пытанне: хто? Канечне ж, яшчэ там, скажем так, месяцы 3 таму казалі пра тое, што, магчыма, сам спадар Шыман пагадзіцца на тое, каб вось увайсці ва ўрад, заняць крэсла віцэ-прэм'ера, але відавочна, што гэта яму не адпавядае. Ось. Ён фактычна страціў увогуле ўвесь энтузіязм, і нейкае такое мілітарычнае кіраванне увогуле чымсьці ў Польшчы яго ўжо зусім не цікавіць. Але сярод членаў партыі адбылося галасаванне. Карацей, там нічыя паміж спадарняй Хеннік Клоска і Паўчынскай Наванч.
Ось хто з іх павінен быць на гэтую пасаду. То бок разумееш, гэта ўжо, скажем так, з'яўляецца першым з такіх вельмі сур'ёзных сімптомаў таго, што гэтая партыя можа разламіцца на дзве часткі. Гэта маладая партыя без нейкай такой вельмі добра збудаванай ідэалогіі, без традыцыі партыйнай, без партыйных структур. То бок гэта такі створ, які вось менавіта праз адзін нейкі персанальны канфлікт лідарства можа сапраўды разламацца. У больш старых партый, якія існуюць уже даволі доўгі час, партыі, якія маюць досвед, маюць структуры, маюць вялікую колькасць членаў партыі, яны больш стабільныя ось падчас такіх канфліктных сітуацый. Але вось Польша 2050 гэта адназначна не такая партыя. І, скажем так, будучыня ўжо такая вельмі туманная. Ну, то бок твой прагноз, што? Мой прагноз на дадзены момант. Гэтая партыя будзе рассыпацца. Вось што мы з вамі ўжо назіраем сур'ёзны працэс эрозіі. Вельмі верагодна, нават не то, як вельмі верагодна, я перакананы абсалютна. У кулуарах пад каву з частэчкамі у сеймовай сталоўцы ўжо ідуць размовы паміж дэпутатамі аб тым, як ратаваць свае 4 літары. Бо сярод іх, я абсалютна перакананы, ёсць разуменне таго, што шмат хто з іх у наступны сейм ужо можа не патрапіць. Практыка увогуле вось гэтых палітычных гульняў, партыйных гульняў паміж рознымі партыямі паказвае, што іншыя партыі у адпаведны момант пачынаюць спускаць на ваду ратавальныя шлюпкі, збіраць вось гэтых пацярпелых з Тытаніка на свае барты. На маю думку, што мы даволі хутка, цяжка сказаць, гэта будзе там некалькі месяцаў, ці гэта будзе год ці два, але мы пабачым просто хутчэй за ўсё распад партыі Польша 2050, сыход розных дэпутатаў, еўрадэпутатаў у іншыя угрупавання да іншых партый. Верагодней за ўсё нехта можа сысці ў бок ПСЛ, напрыклад. Большая частка, хутчэй за ўсё, у бок грамадзянскай кааліцыі. Магчыма, нехта, напрыклад, нейкія там паядынчыя асобы твораць нейкае, як это кажуць па-польску, кола взаемнай адурацыі. Такі кружочак ось палітычны ў сейме з 3 чалавек. Ось змаргіналізуюцца і просто выпадуць пры наступных выбарах у сейм. Дональд Туск толькі чакае на тое, каб праглынуць гэтую партыю дакладна. Окей, каб у нас было больш радужная, шчаслівая будучыня, як у падкаста, калі ласка, паставце падабайку пад гэтым відэа, напішыце каментар у падтрымку ці па тэме нешта, што вы думаеце пра такі лёс Шымана Галоўні, што будзе з яго партыяй, а мы пераходзім да наступнай тэмы. Што будзе рабіць Шыман Галоўня далей? Кірыл, вось мы сказалі, што ўсё Шыман Галоўня сыходзіць з польскай палітыкі, якія сцэнары яго будучыні, бо ўжо ёсць розныя тэорыі. Тэорый насамрэч некалькі, і вось цягам апошніх дзён было вельмі гучна пра некалькі варыянтаў. Канечне, ёсць варыянт пра тое аб тым, што ён можа стаць віцэ-маршалам Сейму. Ось, але і нават на прэс-канферэнцыі, дзе ягоныя міністркі сказалі, што вось вы, калі ласка, спадар Шыман, станьцеся, калі ласка, гэтым віцэ-маршалам. Ён нібыта прытакнуў, але было бачна, што энтузіязму асаблівага ў яго няма. Ось, сапраўды, пасля таго, як ты другая асоба ў дзяржаве стаць, фактычна, амаль што нікім. Вось, бо віцэ-маршал гэта такое сабе, скажем так. Гэта не тое, каб нейкая вельмі цікавая для яго пасада, асабліва для асобы з такім эга, як у спадара Шымана Галоўня. То бок верагоднасць вельмі нізкая. Верагоднасць менавіта гэтага сцэнара я лічу даволі нізкай. Наступны варыянт, ён проста застаецца дэпутатам. Канешне ж, ёсць такі варыянт, што спадар Шыман Галоўня можа стаць проста радавым дэпутатам польскага сейму, але па шчырасці верагоднасць такога сцэнару я бачу яшчэ ніжэйшай. Патлумачу чаму. Бо гэта проста шлях Павла Кукіза. Скажем так, з чалавека, які нядаўна быў узоркай, ты станешся проста нейкім дэпутатам, які будзе нешта каментаваць там у твітары. Галоўнае, каб без бутэлькі побач. Ось, прынамсі гэтага трымацца. Але па шчырасці такая маргіналізацыя, а гэта непазбежна прывядзе да маргіналізацыі Шымана Галоўня, яго таксама дакладна не цікавіць. І гэта будзе проста абсалютнае такое падзенне і іміджавае, і нават проста
психічнае, скажем так, тут можна попасть у дэпрэсію насамрэч. Ось таму, скажем так, я упэўнены абсолютно, што такога не будзе. Больш верагоднай сцэнары гэта нешта звязанае з вялікай міжнароднай пасадай. І ты тут яшчэ распавядаў да запісу, што тут ёсць яшчэ грашовае пытанне, якое для яго вельмі важнае. Так, сябры, пачну з грашовага пытання. Журналісты высветлілі, які стан маёнтку на дадзены момант у Шымон-Галоўня. І ўсё даволі смутна. Высветлілася, што ў яго, што ён увогуле ў даўгах, як у шаўках. Ось, у яго прыкладна 2 мільёны злотых даўгоў. Ось, гэта, ну, ён просто насамрэч растраціў амаль што ўвесь свой маёнтак на палітычнай кампаніі, так. Ён сам інвеставаў у сябе грошы, ось, і, ну, канешне ж, калі ты выдаткуеш грошы, напрыклад, на кампанію прэзідэнцкую, ты не атрымоўваеш звароту, ось, ад дзяржавы, як пры парламенцкай кампаніі, напрыклад. Ось, то бок, ну, карацей, грошай у яго просто няма. І яму просто абсалютна патрэбная нейкая добрая праца. Добрая праца, якая можа даваць добрыя грошы. І добрыя грошы гэта не 10 000 злотых. Хацелася б хаця б 50 штомесяц. Ну, каб выйсці з мінусу 2 мільёны, да. Каб выйсці з мінусу 2 мільёны і пры гэтым захаваць нейкі свой узровень жыцця, ну, мы разумеем, што так. Грошы патрэбныя, ну, насамрэч, проста вялікія. То бок ён реально настолькі верыў у вось поспеху прэзідэнцкай кампаніі, што ён укладаў прям свае грошы. Ён верыў. Так, у яго была яшчэ вось да апошняга моманту нейкая вера ў тое, што сапраўды гэтыя ўсе даследаванні неяк памыляюцца, што станецца нейкі цуд. Ось. Ён настолькі паверыў. Мне здаецца, што проста спадар Шымон-Галоўня проста недзе там пагубіўся. Ось, скажем так, ну, мне яго па-чалавечаму шчыра шкада. Ось. Бо я разумею, што яму дакладна псіхічна цяжка. Ось. І апошнія 3 месяцы, ну, вакацыі, так? Ось, чэрвень, ліпень і жнівень, калі ён знікаў некалькі разоў, яго не было па некалькі тыдняў, ось, ён выконваў нейкія дзіўныя рухы, так, мятаўся то туды, то сюды. Ось, усё гэта паказвае, што ён вельмі моцна перажываў усё гэта. Ось, да яго менавіта ў той момант дайшло. Ось. Дарэчы, праз гэта прайшоў 5 гадоў таму. Ягоны былы ўжо кампаньён па трэцім шляху, які ўжо не існуе, так, Кушеняк-Камыш. Ён тады здабыў, здаецца, 20%, ось, ці нават менш, падчас выбараў і знік на пару месяцаў. Ось, яго нідзе не было, і ён вярнуўся ўжо барадатым дзядзенькай. Ну, зразумела, гэта моцна б'е проста па ўсім. Так, гэта вельмі моцна. Самаадчуванне. Дакладна, гэта вельмі моцна б'е, і па-чалавечаму я дакладна разумею. Я так разумею, што ёсць адна пасада, на якой ён хутчэй за ўсё апынецца. Распавядзі пра гэта. Вось з гэтым хутчэй за ўсё ёсць вельмі шмат пытанняў. Распавядай. Так, бо фактычна гэта была сапраўды сенсацыя. Бо Шымон-Галоўня абвесціў, ось мы здымаем у суботу 4 так, кастрычніка, прыкладна 5-6 дзён таму Шымон-Галоўня абвесціў, што ён падае сваю заяўку на пасаду вярхоўнага прадстаўніка Арганізацыі Аб'яднаных Нацый па бежанцах. Для людзей, якія так крыху менш ведаюць гісторыю Шымона-Галоўні, магло здавацца дзіўным, дзе Шымон-Галоўня, а дзе бежанцы. Але не, ён сапраўды мае ў гэтым досвед. Ён яшчэ перад тым, як пайсці ў палітыку, меў свой фонд. Ось ён дапамагаў людзям у Афрыцы. Ось ён дзейнічаў даволі актыўна. І гэта не быў фонд пустышка. Яны сапраўды рабілі шмат розных рэчаў. Ось ён дзейнічаў актыўна на гэтым полі, то бок досвед у яго дакладна ёсць. То бок гэта не нешта для яго абсалютна натуральнае. Так гэта для яго, ну, сапраўды натуральна, так. Акрамя таго, наколькі я глядзеў, гэты верхоўны прадстаўнік зарабляе прыкладна 100 000 злотых штомесяц. Ось. То бок, ну, пытанне грашовае тут дакладна таксама недзе там ёсць. Ось. Канешне, я не кажу, што Шымон-Галоўня робіць гэта толькі для грошай, хутчэй за ўсё не. Ось, бо я ўсё ж такі веру, што ў яго ёсць перакананні. Просто, ну, скажем так, ён нарабіў памылак, дзякуючы чаму ён не смог пераканаць іншых людзей да сваіх перакананняў, так? Ну, слухай, я тут таксама не хочу, каб мы гучалі, што вось ён толькі ідзе за грашыма, але проста пытанне грошаў гэта таксама тое, што ты пра што ты думаеш, калі шукаеш новую працу. Ну, гэта проста натуральна. Калі ў цябе даўгі на 2 мільёны злотых, то, ну, сапраўды пра грошы будзеш думаць. Вось, то бок гэта, ну, абсолютна натуральна і абсолютна непазбежна. Нават без даўгоў нармальна думаць пра грошы. Так,
Ну то бок гэта мы ўсе людзі, мы ўсе нармальныя людзі, таму скажем так, это у гэтым нічога дрэннага я сапраўды не. Але чаму ты кажаш, што ёсць пытаннішкі? Дык вось, нібыта кажуць, што ў чым на галоўні добрыя асабістыя стасункі з генеральным сакратаром ААН Гутэрэшам. Не ведаю, наколькі гэта праўда, бо гэта, скажем так, такія інсайты з кулуараў. Так? А я неаднакратна казаў, што гэтым інсайтам можна верыць так на 2/3, скажем так, прыкладна. Бо палітыкі таксама любяць часам нешта падкаларызаваць, нешта прыдумаць нават. Таму, скажем так, давяраць 100% гэтаму нельга. Але гэты верхоўны прадстаўнік выбіраецца Генеральнай асамблеяй ААН. То бок там больш, ну там 200 краін прыкладна там, так. Ось, і ўсе гэтыя краіны галасуюць. З аднаго боку, і што, дарэчы, вельмі здзівіла шматлікіх палітычных каментатараў у Польшчы, што ўсе польскія палітычныя сілы аднагалосна падтрымаліся у гэтым вось ягоным імкненні стацца чыноўнікам ААН. І Караль Наўроцкі яго падтрымаў адкрыта. І палітыкі права і справядлівасці, і Дональд Туск, і Радаслаў Сікорскі. Але я ведаю, чаму, мне здаецца, чаму яны хацяць яго выслаць нарэшце. Шчыра, у меня такое адчуванне, што он ім так паднадаеў. Але слухай, ці не можа быць такое, што ну ўсё роўна ж гэта будзе польскі палітык, які будзе ў міжнароднай арганізацыі. Гэта ўсё роўна будзе плюс для Польшчы таксама. Гэта, канешне, гэта абсалютны плюс, тым больш, што, ну, прабачце, але мы жывем у такія часы, калі бежанцаў шмат. Прывітанне. Прывітанне. Сярод нашых гледачоў таксама. Ну, ось, таму гэта функцыя, ну, сапраўды важная, нягледзячы на ўсе негатыўныя рэчы, якія можна сказаць пра арганізацыю Аб'яднаных Нацый. Усё ж такі крута, калі вось паляк будзе на такой пасадзе. Але я не ўпэўнены, што польская дыпламатыя настолькі моцная, каб пераканаць столькі краін, каб яны прагаласавалі за яго. Але пры гэтым я асабіста лічу, што шансы ў яго ёсць. Але не тое, каб гэта была такая ўпэўненасць. Просто я ацэньваю, што крыху больш шансаў, што не, але ўсё ж такі даволі вялікія шансы, што так. Бо нават тое, што яго падтрымлівае Караль Наўроцкі, а у гаспадара прэзідэнта і увогуле у каманды гаспадара прэзідэнта добрыя кантакты з амерыканскай адміністрацыяй. А вядома, што праз амерыканцаў, якія з'яўляюцца галоўнымі донарамі ўвогуле арганізацыі Аб'яднаных Нацый, таксама можна, скажем так, пацягнуць за нейкія шнуркі, так, вось каб прывесці да абрання галоўні на гэтую пасаду. Пабачым, як яно будзе, і пераходзім на наступнай тэмы. Сябры, калі ласка, ставце лайкі пад нашым відэа, калі ласка, пішыце каментары, бо чым больш каментароў, тым лепш алгарытмы Ютуба прасоўваюць наш контент. І дзякуючы гэтаму у нас больш праглядаў, больш новых падпісчыкаў і ўвогуле лепшы настрой, каб развіваць наш праект далей. Будзем вельмі вам удзячныя за тое, што вы гэта зробіце. І таксама не забывайцеся падтрымліваць нас праз Баймі-кофе ці Патрыён. Бо, як вы ведаеце, наш праект застаецца сапраўды грамадскім праектам, які ствараецца дзякуючы перадусім вашай падтрымцы. Дзякуй вам вялікі. Апошняя тэма. Нечаканая праблема, якая можа чакаць Польшчу праз мігрантаў, уходцаў з Украіны. Пра што ідзе размова ўвогуле? Так, сябры, у апошнія дні з'явіліся новыя даследаванні, якія паказваюць настрой грамадзян Украіны, якія жывуць у Польшчы, адносна іхняга жыцця, іхніх планаў на будучыню, іхняга бачання перспектыў. Дык вось, высветлілася, што ў даволі хуткім часе, насамрэч, украінцы сапраўды могуць зрабіць дрэнную рэч для Польшчы, але зусім не тую, пра якую думалі ксенафабічна настаўленая частка польскага грамадства. Украінцы могуць проста пачаць даволі масава з'язджаць. Сітуацыя даволі тыповая. Ось, і я глядзеў на тое, што адбываецца, ну, гэта перадусім апошні год. Так, вось, апошні год, калі на фоне выбараў, выбарчай кампаніі, вось гэтай спробе выкарыстаць палярызацыю ў грамадстве, пошук вонкавага ворага, як заўсёды гэта адбываецца, вось раскруцілася гэтая істэрыя, насамрэч, у стасунку перадусім, канешне, да украінцаў, але беларусы, як заўсёды, едуць прычэпам. Адбываецца прыкладна тое, што адбываецца з беларусамі ў Літве. Ось, так, бо беларусы ў Літве праходзяць у апошнія парачку гадоў праз тое, пра што праходзяць украінцы зараз у Польшчы. Ось, бо для літоўскай дзяржавы, для часткі чыноўнікаў літоўскай дзяржавы, беларусы былі вельмі добрым цэлью, каб стварыць вось такі вобраз нейкага ворага. Вельмі лёгка атрымліваць нейкія перамогі і набываць палітычныя ачкі.
калі ствараючы вось такі вобраз нейкага ворага, так, які хоча гэтай краіне зарабіць нешта дрэннае. Так, і беларусы з Літвы пачалі з'язджаць, і гэта вось паказваюць усе дадзеныя статыстычныя за апошнія парачку гадоў, так, то бок сістэматычна увесь час паступова колькасць беларусаў у Літве зніжаецца. Пакуль яшчэ гэты працэс у Польшчы, калі гаворка пра украінцаў, так моцна не распачаўся. Але вось у гэтых даследаваннях ёсць пэўныя першыя званочкі. Калі гаворка пра лічбы, даследаванне паказала, што 80% украінцаў у Польшчы гэта людзі, якія маюць пастаянную працу, якія не маюць фінансавых праблем, то бок і людзі сумленна працуюць, плацяць падаткі, жывуць абсалютна сумленна ў Польшчы, так, і ніякіх праблем з імі няма. Але слухай, гэта ж добрая лічба. Гэта вельмі вось гэтая лічба вельмі добрая. Але ёсць другі пункт, які паказвае, як грамадзяне ўкраіне сябе адчуваюць у Польшчы. І гаворка ішла пра ступень інтэграцыі ў польскае грамадства. І тут лічбы аказаліся даволі дрэннымі, бо толькі 11% грамадзян Украіны, якія жывуць у Польшчы, адчуваюць сябе полностью зінтэграванымі з польскім грамадствам. Яшчэ 34% лічаць сябе ў пэўнай ступені нейкім чынам зінтэграванымі з польскім грамадствам. Але вялікая частка, каля паловы прыкладна украінскіх грамадзян, які жывуць у Польшчы, яны гэтага ўвогуле не адчуваюць. І гэта першы дрэнны знак. Другі знак. Калі грамадзян Украіны пачалі дапытваць пра іхнія планы на будучыню, як яны бачаць свае перспектывы ў Польшчы, то таксама высветлілася, што вялікая частка з іх, таксама прыкладна каля паловы, думаюць з'язджаць. Ці то вернуцца ва ўкраіну, як толькі вайна скончыцца, ці, напрыклад, з'язджаць у іншыя краіны свету, не толькі ЕС, бо там вельмі моцна падкрэслівалася Канада. Бо Канада мае вельмі добрыя умовы, якія спрыяюць міграцыі украінцаў у гэтую краіну. Дарэчы, я сам ведаю некалькі украінцаў, якія выэмігравалі цягам апошніх парачкі гадоў у Канаду менавіта. Што гэта паказвае? Гэта паказвае, што вось гэтая істэрыя, якая сапраўды даволі штучна была раскручаная ў польскім грамадстве, пачала прыводзіць да таго, што людзі, якія абвінавачвалі украінцаў у тым, што яны нібыта дрэнна інтэгруюцца, самі пачалі ствараць умовы, каб украінцы інтэграваліся яшчэ горш. Усе гэтыя вербальныя атакі, часам фізычныя атакі. Агулам атмасфера такой вельмі вялікай непрыязні прыводзіць да з'явы, якая называецца астрацызм. То бок людзі жывуць тут, але не адчуваюць сябе часткай гэтага грамадства. Яны менавіта грамадствам, як гэта выпіхваюцца, скажем так, на абочыну. Так? Яны вымушаны жыць неяк паралельна, не інтэгруючыся, карыстацца паслугамі сваіх людзей, так? Хадзіць у свае крамы. Таксама, напрыклад, вялікія праблемы з тым, што у гэтым даследаванні таксама падкрэслівалася, што грамадзяне Украіны адчуваюць, што яны непажаданыя суседзі, напрыклад. Так, што палякі варожа да іх ставяцца, нават калі яны жывуць проста у суседніх кватэрах насамрэч. То бок, разумееце, гэта ўсё стварае такую атмасферу, у якой жыць не асабліва хочацца. І людзі пачынаюць задумвацца аб тым, што рабіць далей. І, канешне ж, для многіх гэтых людзей усё часцей і часцей адказам на гэтае пытанне будзе з'язджаць. Ой, слухай, гэта такая тэма, мне падаецца, яшчэ на асобны выпуск рэфлексіі. Не, мы дакладна гэту тэму будзем парушаць, бо гэты працэс, ён вось набірае абароты, так? І мы да гэтай тэмы, я ўпэўнены, будзем вяртацца, бо будуць з'яўляцца чарговыя даследаванні на гэтую тэму. Вельмі верагодна, што ў нейкі момант пачне даволі хутка зніжацца, напрыклад, колькасць грамадзян Украіны, якія жывуць у Польшчы. А гэта прывядзе, насамрэч, да вельмі вялікіх праблем. Вось, дарэчы, напішыце ў каментарах, як вы сябе адчуваеце ў Польшчы. Зразумела, што гэта не сацца пытання, але вось наколькі вы адчуваеце сябе інтэгравана. І мы, я думаю, што зробім выпуск пра гэта дакладна, бо тэма цікавая. Якія праблемы могуць чакаць Польшчу праз такі ад'езд украінцаў і украінак? І вось тут можна перайсці ўжо вось да гэтай неспадзяначкі, дрэннай неспадзяначкі, якая можа здарыцца з польскай эканомікай перадусім. Бо гэтая вялікая колькасць іншаземцаў,
не толькі грамадзян Украіны, але таксама і, напрыклад, беларусаў, а гэта ўсё ж такі сотні тысяч людзей, якія працуюць у польскай эканоміцы, яны сталіся важнай часткай гэтай эканомікі. Вось не тое, каб галоўным падмуркам, але ўсё ж такі адной з вельмі важных частак гэтага падмурку. Пры гэтым ёсць галіны, дзе, напрыклад, людзі іншаземнага паходжання увогуле з'яўляюцца проста сапраўды фундаментам. Так? Гэта, напрыклад, будаўніцтва. Напрыклад, гэта склады розныя, так, гаспадарка складоў. Гэта, напрыклад, транспарт. У гэтых галінах, калі украінцы, напрыклад, пачалі масава з'язджаць, пачаўся бы вялікі дэфіцыт кадраў. І сапраўды дрэнна было проста ўсёй польскай эканоміцы. Ну, нават больш блізкія такія да паўсядзённага жыцця, гэта гастра тэма, турызм. Напрыклад. Тут таксама нельга сказаць, што толькі украінцы там працуюць, але шмат. Персанал супермаркетаў, паглядзі. Вось, напрыклад, што зробіць бедронка? Ну, скажем так, як яна сабе да рады, вось калі б, напрыклад, грамадзяне Украіны, якія працуюць масава ўсё ж такі ў супермаркетах, пачалі б актыўна з'язджаць. То бок, разумееце, гэта прывядзе да дэфіцыту. Пры гэтым гэта паказваюць абсалютна ўсе даследавання. Вось можете і самі таксама пашукаць. Такіх даследаванняў даволі шмат, і арганізацыі, якія аб'ядноўваюць, напрыклад, польскі бізнес, яны ўжо пачынаюць біць трывогу. Вось, бо яны разумеюць, што, скажем так, на становішча польскага бізнесу, вось, асабліва ў некаторых сектарах эканомікі, гэта сапраўды можа вельмі моцна адбіцца негатыўна. Вось, пры гэтым трэба разумець, што мы з вами, і з чым я ўсіх нас, конечно ж, віншую, жывем у 20-й эканоміцы свету. Польскі валавы прадукт прабіў 1 трыльён доляраў. Ось, то бок, гэта сапраўды вялікі поспех польскай дзяржавы, і гэта, сапраўды проста неверагодна круто. Але, каб Польшча і далей так хутка развівалася... Соркі, пераб'ю, бо дадам яшчэ і польская гельда, як гэта... біржа таксама расце. Перыядычна можна бачыць навіны, што там топ-20 польскіх кампаній выраслі на столькі-то адсоткаў, на столькі-то. Рілі польскія кампаніі проста ляцяць, эканоміка ляціць, все вельмі такое на высокім ходзе. Так, то бок Польшча, насамрэч, нягледзячы на розныя крызісы, нягледзячы на пандэміі, і, дарэчы, які б урад не кіраваў Польшчай, Польшча ідзе, застаецца на сцежцы хуткага развіцця. Ось, а каб утрымаць гэты тэмп развіцця, патрэбныя працоўныя рукі. Калі б людзі, мігранты, бежанцы з усходу, з усходніх краін пачалі масава адсюль з'язджаць, то польскі бізнес проста вымушаны быў бы прыдумляць нешта новае. І, напрыклад, лабаваць нейкія паслабленні па міграцыі для мігрантаў з іншых краін свету. Ну, то бок, усё роўна, калі патрэбныя працоўныя рукі, яны патрэбныя. Вось такая не вельмі разумная думка. Нікуды насамрэч не дзенешся. Так, канешне, можна спадзявацца, што палякі будуць вяртацца ў Польшчу. Ну, насамрэч, шматлікія палякі таксама вяртаюцца, бо ўсё ж такі няма ўжо той такой вялікай бездані ў даходах, ва ўзроўні жыцця паміж Польшчай а краінамі, напрыклад, захаду, так? Ну, так, але пры гэтым я хутчэй пра іншае хочу сказаць, што умоўна, калі раптам вырашыць з'ехаць там 100 000 чалавек, ну, гэта замяніць не за 2 дня. А уяві сабе, калі з'едзе паўмільёна. Ось, і гэта сапраўды ўжо, вельмі шмат. Ужо ўсё ж такі прыбіваюцца, я бачу гэтыя вось галасы, розныя грамадскія дзеячы. Розныя нават проста звычайныя палякі, калі паглядзець на каментары пад рознымі твітамі ці сторызамі у там рілсамі ў інстаграме, паглядзець, што вельмі шмат, усё больш і больш палякаў таксама выказваюцца ў падтрымку мігрантаў, у тым сэнсе, што, прабачце, але гэта ўжо зайшло недзе там занадта далёка. Але чамусьці дагэтуль гэта не дайшло да палітыкаў. Ось, бо дагэтуль амаль што ўвогуле няма ніякіх галасоў, акрамя, магчыма, кагосьці там з левых. Ось, хто пачаў бы актыўна выказвацца пра тое, што гэтая сітуацыя можа прывесці да таго, што Польшча зробіць дрэнна сама сабе. Але пры гэтым мне падаецца, што і стала менш гучных актыўных галасоў супраць мігрантаў з боку палітыкаў. Мне падаецца, што ўсё ж такі нешта Так. Нешта здарылася, я б сказал. Дакладна сярод палітыкаў, напрыклад, права і справядлівасці гэта выразна бачна, бо выразна, так, відавочна, быў нейкі загад ужо проста з Новагродскай, там, дзе знаходзіцца штаб права і справядлівасці, то бок ад Ярослава Качынскага, што
трэба неяк там крыху супыніцца, так, бо гэта сапраўды можа вельмі моцна пашкодзіць. Дарэчы, я шмат разоў казаў, яшчэ нават перад тым, як распачалася так сур'ёзна кампанія прэзідэнцкая, так, што калі палітыкі спыняцца, то гэтая тэма пачне сціхаць. На гэта можа быць патрэбны час. Так, невядома, як хутка гэтая хваля спадзе, але яна ўсё ж такі пойдзе на спад. Я проста спадзяюся, што тыя ж палітыкі, якія яшчэ нядаўна скажем так, былі гатовыя абвінавачваць кожнага мігранта ў тым, што ён шкодзіць Польшчы, таксама зразумеюць, што абсалютная большасць мігрантаў гэта абсалютна звычайныя нармальныя людзі, якія не проста жывуць тут на нейкія там міфічныя пасобі, але працуюць і робяць уклад у гэтую дзяржаву і дапамагаюць гэтай дзяржаве ісці далей у поспех. І быць 20-й эканомікай сусвету. Окей, Кірыл, дзякуй табе. Дзякуй, што вы нас паглядзелі. Сустрэнемся праз тыдзень, а хутчэй за ўсё на выходных вас чакае дадатковы выпуск з новым тварам на нашым канале, таму пабачымся. Заставайцеся з намі, сачыце за анонсамі, конечно, цісніце званочак, каб атрымоўваць паведамленне, што ў нас выйшло новае відэа. Таксама сачыце за анонсамі на нашых соцсетках. Працягвайце падтрымліваць нас і да сустрэчы. Чамусь захацелася смешна, магчыма, толькі мне пажартаваць, што калі вы націсніце званочак, то Кірыл вам будзе сам тэлефанаваць, калі у нас выйшаў новы выпуск. Дарэчы, калі вы зацікаўлены ў такой паслугі, таксама пішыце, мы нешта прыдумаем. Усё, гэты выпуск зроблены ў Польшчы. Да сустрэчы. Пакуль.